Добрый день! Сегодня мы расскажем про идею стварэння проекта «Кава по-беларуску». Аднойчы на перапынку мы з сябрамі разглядалі розныя фотаздымкі ў інстаграме. Да нас падышоў наш настаўнік і спытаў, навошта мы гэта робім, у чым сэнс. Вось так і з'явілася ідэя стварыць праект «Кава по-беларуску», каб унесці нейкі сэнс у фотаздымкі. Мы вырашылі паспрабаваць размаўляць па-беларуску па-за сценаю школы, вынесці яе на вуліцу і ў кавярні нашага горада. Разом с кубачками кавы мы вспоминаем вершы наших любимых поэтов и робим цікавыя сюжеты. Кава по-беларуску – гэта праект, у якім ініцыятыву ў свае рукі ўзялі самі школьнікі, вядома, не без дапамогі настаўнікаў. Спачатку гэта планавалася як проста урок з кубкам кавы, з гутаркамі і апавяданнямі, але пазней дзесяцікласнікі зразумелі, трэба выходзіць на новы ўзровень. Разам з кіраўніком праекта Ірынай Яўгеньеўнай школьнікі адправіліся ў каверню Магілёва, каб там атрымліваць асалоду ад зносін на беларускай мове і размаўляць аб вялікім. Добра, што супрацоўнікі кавярняў ідуць нам насустрач. Дзякуем. Яны таксама далучаюцца да беларускай мовы праз гутарку з намі. І да гэтай працы афіцыанты кавярняў, мафія і піцэронія падышлі з энтузіязмам. На нашых талерачках з'явіліся шакаладныя надпісы па-беларуску. Для таго, каб прыцягнуць больш увагі да роднай мовы, школьнікі завялі старонку ў інстаграм «Кава по-беларуску», дзе чытаюць свае любімыя творы беларускіх класікаў. Гэты праект паказаў, што нашым дзецям нельга сёння навязваць свае метады навучання. Дзеці тэхнічнага стагоддзя патрабуюць новых захапленняў, новых форм працы. Яны шукаюць і папулярызіруюць сябе ў інтэрнэце. Пагэтаму мы вырашылі знайсці вось такую цікавую форму і напоўніць яе іншым зместам. Як заўважылі настаўнікі, гэты праект дапамагае не толькі вывучаць беларускую мову, але і дапамагае разбурыць псіхалагічны бар'ер. Зараз мы раскажам верш сучаснага беларускага паэта Антона Янкоўскага. Між хмарак сонейка смяецца, у чаце піша, як жывецца, дае парады, суцяшае і кажа, знойдзеш, што шукаеш. А з ім онлайн святло другое, такое ж сонейка жывое. У адказ на промні кампліменты шмат піша ў чаце словаў светлых. Два сонейкі на роднай мове у сетцы інтэрнэт-размоў прыходзяць да высновы простай, галоўнай у жыцці. Сяброўства!